Рыгор Барадулін, бацьку. Не выйшаў ты і ў гэты раз мяне спаткаць, паднесці рэчы. Ля весніц толькі зноў твой вяз крануў галінамі заплечча. Ты мне не падасі рукі, глядзіш удаль з-за шкла партрэта. Ці бачыш, вырас сын які, скажы хоць слова для прывета. А я чакаў з усіх дарог цябе ў 44-м летам. Калоны ні адной не мог я прапусціць за хапкам кветак. Хацелася пачуць: «Сынок!» і крыкнуць радаснае: «Тата!» Бацькоўскім быў мне кожны крок. Усё ішлі, ішлі салдаты. Каторы раз сыходзіў снег. Дамоў вярталіся суседзі, я кожнаму насустрач бег і чуў кароткае: «Прыедзе». Калі ў крыўдзе мне сябры гразіліся падчас бацькамі, тады хацелася наўзрыд заплакаць шчырымі слязамі. Не плакаў я усім на злосць, бо ў хаце быў адзін мужчына. Не ішоў ты, маці маладосць, глыбей заворвалі маршчыны. І зараз еду я здалёк, чакаю ўсё, зайду, а маці мне кажа: «Пазнаеш, сынок, вось наша ўся сямейка ў хаце». Паверыць цяжка мне таму, што больш не прыйдзеш ты дадому, а шапку я заўжды здыму перад магілай невядомай.